Галоўнае майскае свята Дзень перамогі рыхтуецца адзначыць у Прынёманні. Розныя акцыі і святочныя сустрэчы ўжо гэтымі днямі ладзяцца ва ўсіх кутках нашай вобласці. Аб старце адмысловага марафону да Дня Вялікай перамогі аб'явіла таксама і Гродзенская абласная навуковая бібліятэка імя Яўхіма Карскага. Сумесна з мясцовым аддзяленнем Беларускага фонду міру яны зладзілі шэраг тэматычных выстаў, а таксама імпрэз, на якіх, безумоўна, запрасілі і шаноўных ветэранаў. Далучыцца да мерапрыемстваў усе жадаючыя могуць цягам гэтага тыдня. Тацяна Барановская працягне. І на 99-м годзе жыцця Семён Падафёдаў не губляе той легендарнай бадзёрасці духу, што ўласціва людзям ваеннага пакалення. На сустрэчы з моладдзю ён заўсёды ходзіць ахвотна і дзеліцца сваімі ўспамінамі аб падзеях больш чым 70-гадовай даўніны. Массовая стрельба. В чем дело? Ну, бывает внезапная встреча с противником. А тут никакого противника, и выясняется, что наступил нежданный, долгожданный День Победы. Сваю гісторыю Валянціны Баранавай, калі прыйшла вайна, яна была зусім маладой дзяўчынай. Яна рвалася на фронт і, нарэшце, атрымаўшы доўгачаканую павестку, не сумнявалася ні хвіліны ў правільнасці свайго рашэння ісці ваяваць за радзіму. Я 4 раза писала заявление, меня не брали на фронт. И вот наконец-то я получила повестку. И я 15 августа 1942 года я прибыла в Красноярск, в 17-й полк связи. Вот тут началась моя военная судьба. Ветэранам, якіх з кожным годам становіцца ўсё менш, безумоўна, ёсць пра што расказаць падрастаючаму пакаленню. Кожны раз, вяртаючыся ў гады ваеннага ліхалецця, яны быццам бы маладзеюць душой і не стамляюцца напамінаць нам, сучаснікам, што сапраўдную цану мирнага неба над головой ведае толькі той, хто перажыў вайну. Наша республика находится в центре Европы, и, конечно, вокруг Республики Беларусь есть страны, где люди живут не так мирно, как мы живем, но хотели бы, конечно, жить в мире. И мы радуемся тому, что имеем такую возможность сегодня у себя в стране жить мирно. Цель нашего мероприятия, чтобы наша молодежь, читатели помнили и чтили ту память и видели, какой дорогой ценой досталась победа в той великой войне. Сустрэчы ветэранаў Вялікай айчыннай вайны з маладымі гродзенцамі, прадстаўнікі абласной навуковай бібліятэкі, мясцовага аддзялення Беларускага фонду міру напярэдадні свята перамогі ладзяць рэгулярна. Падобныя ініцыятывы рэалізоўваюцца ва ўсіх раёнах Прынёмання. Марафон святочных мерапрыемстваў толькі стартаваў, і цягам найбліжэйшага тыдня прадоўжыцца шматлікія сустрэчы з удзелам жывых герояў той далёкай вайны.